Вітаю цябе! Сёння ты пазнаёмішся з вершамі Ніла Гілевіча «Снежны дзед» і Мікулы Малявкі «Белыя ключы». Паразважаеш аб зімовых забавах дзяцей, аб харастве роднай прыроды, навучышся выразна чытаць гэтыя вершы. Адгадай загадку. Чырванеюць шчокі, нос, іх фарбуе нам мароз. Подумай, якія яшчэ словы нагадваюць табе пра зіму? Націсні на паузу. Параўнай свой адказ. Націсні на паузу. Аб зімовых забавах дзяцей напісаў Ніл Гілевіч у вершы «Снежны дзед». Разгарні падручнік на старонцы 88. Націсні на паузу. У гэтым вершы сустрэнуцца словы «чарэпак» – гэта адколатая частка гладыша, «кудзеля» – валакно лёну, апрацаванае для пражы. Уважліва паслухай верш Ніла Гілевіча «Снежны дзед». Падумай, пра якую зімовую забаву дзяцей гаворыцца ў гэтым творы. «Снежны дзед» – Ніл Гілевіч. Колькі шуму, колькі смеху, дзе далепім мы са снегу? Задала зіма работы. Па двары кацілі ў трох і паставілі ля плоту. Дзед стаіць, хоць і без ног. Замест рук уткнулі палкі. Вочы вугалю кавалкі, нос чарэпак з гладыша, барада шматок кудзелі. А на лысіну надзелі кош замест капелюша. Ну і дзед, відаць яму тут стаяць усю зіму. Будзе ён тут па начах наганяць на зайцаў страх, каб не бегалі сюды сад псаваць наш малады. Правер сябе, націсні на паузу. Знайдзі і прачытай, як Ніл Гілевіч падае знешні выгляд снежнага дзеда. Націсні на паузу. Правер сябе. Націсні на паузу. Разгарні падручнік на старонцы 90. Прачытай назву верша. Паразважай, чаму паэт так назваў свой верш? Націсні на паузу. Самастойна прачытай верш і адкажы на пытанне. Націсні на паузу. Параўнай свой адказ. Націсні на паузу. Звярні ўвагу на словы. Дбайны, старанны, руплівы. Сумёт, намеценая ветрам гурба снегу. Прачытай. Якія малюнкі апісвае аўтар у вершы? Націсні на паузу. Правер сябе. Націсні на паузу. Прачытай, з дапамогай якіх слоў паэт ажыўляе мароз, робіць яго падобным да чалавека. Націсні на паузу. Правер сябе. Націсні на паузу. Адкажы, з кім аўтар параўноўвае мароз? Чаму? Націсні на паузу. Параўнай свой адказ. Націсні на паузу. Разгледзь карціну Барыса Казакова «Снег выпаў». Прачытай, якія радкі верша падыходзяць да карціны. Націсні на паузу. Правер сябе. Націсні на паузу. Падрыхтуйся да выразнага чытання верша, які табе найбольш спадабаўся. Выкарыстай памятку падрыхтоўкі да выразнага чытання. Націсні на паузу. Аўтары твораў расказалі табе пра прыгажосць зімы,
і вясёлыя зімнія забавы дзяцей. Раскажы, якія зімовыя забавы падабаюцца табе? Усяго добрага!